Зубр ці бусел. Хто з'яўляецца галоўным сімвалам Беларусі? Сёння мы на канале Загляне Сонца робім вялікі батл, які падзеліць краіну на два лагеры. Здаецца, нам не ўпершыню. Зуброўка ці два буслы. Ровар Аіс ці Мас, які называлі зубром. Як Хрушчоў паўстаў супраць буслоў, а расійскі імператар Мікалай II забіў 41 зубра. Абодва ў выніку былі пакараныя. Як вялікага зубра на брэсцкай трасе зрабілі за 11 дзён і чаму спяшаліся? Карацей, вы гатовыя да батла? Тады гоў у каментарыі, каб адразу напісаць, за каго вы. Я, калі шчыра, сам нават пакуль не ведаю, але ў канцы скажу, хто перамог. Ну што, хай пачнецца Рубілава. Let's get ready to rumble! Ну што, пачнем з базы. У Беларусі каля 50 тысяч буслоў. За апошнія 10 гадоў колькасць гняздуючых пар павялічылася прыкладна на 12%. Добра, што хоць буслы могуць вяртацца дадому. Агулам у Беларусі жыве каля 8% усей сусветнай папуляцыі белага бусла. Афігеть. То бок кожны 10-ы бусел на планеце беларус. Акрамя звыклых белых, у Беларусі жыве і вельмі рэдкі чорны бусел, занесены ў чырвоную кнігу. Іх у краіне налічваецца каля 1000 пар, што складае каля 10% ад усей еўрапейскай папуляцыі гэтага віду. А што з зубрамі? Згодна з апошнімі афіцыйнымі звесткамі, у Беларусі налічваецца 2927 зуброў. Гэта, калі што, чвэрть на ўсёй планеце. Беларусь займае 3-е месца ў свеце па колькасці зуброў, зусім крыху суступаючы Расіі і Польшы. Зубры жывуць не толькі ў Белавежскай пушчы, але і ў Асіповіцкім лесгасе на Гродзеншчыне, у Налібоках, у нацпарку Прыпяцкі. Каля 80% усіх беларускіх зуброў жывуць цалкам вольна, у дзікай прыродзе, а астатнія ў паўвольных умовах ці дэманстратыўных вальерах. І тут разыгрываем першы бал і аддаем перавагу зубру. Усё ж больш эксклюзіўная гісторыя для нашай краіны. 1-0. Ну што, заходзім на іншую тэрыторыю. Як людзі называюць гэтых жывёлаў і птушак? З зубром усё проста. Зубр і бізон амаль ва ўсіх мовах. Можа, толькі літоўцы азначыліся штубрас, ад слова штурхаць. З буслом усё складаней. Проста глядзіце. Чэшская чап, балгарская шкел, польская бацян, руская аіст, харватская рода, англійская сторг, нідерландская оевар, іспанская сігвінея, французская сігонь, італьянская чыконья, португальская сігонья, румынская баразе, літоўская гандрас, венгерская гоя, фінская хайкара. Я ўжо стаміўся, калі шчыра. Але чаму так атрымалася, асобная гісторыя. Вось некалькі прышпільных легенд. На эстонскай бусел будзе Тоенкур. Літаральна перакладаецца як журавель з таго свету, свету мёртвых. Ведаеце, чаму так? Птушка знікала на зіму. Лічылася, што яна ляціць у вырай, краіну мёртвых, вышэйшы свет. І вярталася вясной. Таму журавель з таго свету. На нямецкай шторг. Тут мала цікавага. Шторг – гэта ад слова палка. Гаворка пра доўгія ногі буслоў. Але ў некаторых рэгіёнах Германіі бусла клічуць старадаўнім народным імём Адебар. У старажытнай германскай мове слова складалася з двух частак. От – багацце, шчасце, маёмасць і бера – несці, прыносіць. Ідзём далей. Ва ўкраіне бусла называюць лэлека. Паданне такое. У дахрысціянскія часы у славян быў бог вясновага сонца, кахання, шлюбу і нараджэння дзяцей. Яго клікалі Лель. Яго жаночую іпастась ці дашку звалі Ляля. Паводле міфаў, буслы былі святымі птушкамі гэтага бога. Менавіта Лель вясной пасылаў буслоў да людзей, каб тыя прыносілі ў дамы душы немаўлят з чароўнага выраю. Паколькі птушка была вестуном гэтага бога, яе і пачалі называць птушка Леля. Лелекай ці лэлекай па-ўкраінску. Карацей, тут буйная перамога буслоў. Пакуль зафіксуем лік 1-1, і тут раскажу крышку пра тое, як зубр і бусел сталі сімваламі Беларусі. Калі вы думаеце, што так было заўжды, то вы памыляецеся. Калі вы вучыліся ў беларускай школе, то прыкладна мільён разоў чулі пра зубра, валадара беларускіх лясоў. Сапраўды, гэта вельмі магутная істота, якая можа дасягаць вагі ў 1200 кілаграмаў. І нягледзячы на тое, што ясі траву, зубр можа пастаяць за сябе.
Але як так атрымалася, што зубр гэта менавіта пра беларускія лясы. Тым больш, што яго выяву сустракалі яшчэ ў пячорах старажытных людзей у Францыі. Пра зубра ў свой час пісалі Арыстоцій і Пліній старэйшы. На зубра палявалі рымляне і нават дастаўлялі гэтых жывёл для ўдзелу ў гладыатарскіх баях. Дык чаму ж менавіта ў Беларусі зубр набыў такую бешаную папулярнасць? Тут без 100 грамаў не разбярэшся. Таму самы час расказаць вам пра зуброўку. Мы тут выступаем за умеранае ўжыванне алкаголю, таму вось вам цікавостка. Зуброўка духмяная. Гэта трава ў Белавежскай пушчы, якая з'яўляецца ежай для зуброў. З яе ў пачатку 16 стагоддзя і сталі вырабляць аднайменны алкагольны напой. У нашых краях яго найперш маглі дазволіць сабе шляхцічы. А яшчэ ў часы Рэчы Паспалітай зубрамі называлі буйных землеўладальнікаў. Тут усё проста. Маеш шмат зямлі і грошай, можаш выпіць, ну ты зубр. Пагадзіцеся, гучыць больш моцна, чым модная цяпер наш сланяра. Але мы крочым далей. Замацаванню за нашымі землямі вобраза зубра на міжнародным узроўні паспрыяў легендарны твор Міколы Гусоўскага «Песня пра зубра». Ён быў напісаны яшчэ ў 1522 годзе ў Рыме на замову папы рымскага Льва X. Пазней твор быў прысвечаны вялікай княгіні ВКЛ, жонцы Жыгімонта I Старога і маці Жыгімонта II Аўгуста Боні Сфорцы. У камплекце з паэмай у Рым было дастаўлена чучела зубра, набітае сенам. Здаецца, папу гэта ўразіла. Гусоўскі ж склаў сваю паэму так, каб апісаць зубра ў яго натуральных умовах, а таксама максімальна перадаць у словах вобраз палявання на зуброў. Але ж звязцы Зубр-Беларусь дапамагло ўмацавацца тое, што менавіта ў нас гэты магутны звер захаваўся. Рэч у тым, што да канца 19 стагоддзя ён быў знішчаны па ўсей заходняй Еўропе. І акрамя нашай Белавежскай пушчы, зубры тады захоўваліся толькі на паўночным Каўказе. Нездарма зубр з'явіўся ў 1802 годзе на гербе Гродненскай губерні. Але зараз будзе эпік фейл. У 1856 у Расіі выпусцілі набор сувенірных паштовак з гербамі губерніяў, дзе замест зубра была намалявана зебра. Не ведаю, што там быў за дызайнер, але відавочна, што з тэкст-заданнем здарылася нешта не тое. Дарэчы, калі вас цікавіць беларуская геральдыка, то чарканіце ў каментарах. Прыдумаем, як зрабіць з гэтага адпаведны выпуск, бо з Алесем Адамовічым атрымалася кайфова. Зірніце, калі яшчэ не гледзелі, бо гэты ролик з'явіўся дзякуючы менавіта вашым заяўкам. Таму паклон за вашу актыўнасць і давайце і далей ствараць «Загляне сонца» разам. У часы расійскай імперыі зубр, як тое было ў часы вялікага князя Вітаўта ў ВКЛ, зрабіўся адным з найлюбімейшых трафеяў для царскага палявання сям'і Раманавых. Асабліва тут вылучыўся імператар Расіі Мікалай II. Калі пачынаем нешта казаць пра расіян на беларускіх землях, адразу з'яўляецца нагода, каб напружыцца. Уявіце сабе, толькі ў 1900 годзе Мікалай II адзін у Белавежскай пушчы забіў 41 зубра. Увогуле ён быў актыўным паляўнічым, які асабліва любіў забіваць катоў і сабак. Так, толькі ў 1915 годзе ён забіў сотні бяздомных сабак і катоў ды тысячы варон. Куды з такой актыўнасцю яшчэ і кіраваць цэлай імперыяй? Не дзіва, што яна пры ім і развалілася. Але давайце да нашых зуброў. Дзякуючы царскаму паляванню за адно стагоддзя да 1914 колькасць зуброў у Белавежскай пушчы сакратилася з 1700 да 737 асобін. Далей яшчэ горш. У час Першай сусветнай вайны тут гаспадарылі нямецкія салдаты, партызаны і браканьеры. Што маем у выніку? У 1918 у пушчы засталося ўсяго 76 зуброў. Частку з іх вывезлі ў Германію. Урэшце 9 лютага 1921 ляснік Барталамей Шпаковіч забіў апошняга вольнага белавежскага зубра. Сапраўды сумна. Але адкуль жа тады сёння ў Беларусі некалькі тысяч гэтых магутных жывёл? Усё дзякуючы польскаму арнітолагу Яну Штольцману. Ён быў намеснікам дырэктара заалагічнага музея ў Варшаве і 25 жніўня 1923 заснаваў міжнароднае таварыства аховы еўрапейскага зубра ў Берліне з мэтай аднаўлення папуляцыі гэтай жывёлы. І, як бачыце, выдатна справіўся. Але шлях быў няпросты. Па-першае, Штольцман з іншымі сваімі калегамі падлічыў, колькі зуброў захавалася ў заапарках свету. Прыкіньце, толькі 52 жывёлы. Прычым толькі адна з іх была народжана ў Белавежскай пушчы яшчэ ў 1913. Астатнія ўжо нарадзіліся ў заапарках.
Не ўсе ўладальнікі захацелі раставацца са сваімі жывёламі і аддаваць іх у Белавежскую пушчу. Але Штольцман усё ж атрымаў 12 зуброў, якія і з'яўляюцца родапачынальнікамі сучаснай папуляцыі, у тым ліку і беларускіх, якая налічвае каля 6,5 тысяч. Так вось, у 1929 годзе у Белавежскую пушчу выпусцілі 2 першых зуброў, а ў 1939 іх колькасць давялі да 16. Усяго ў свеце тады было ўжо амаль 100 зуброў. Але, на жаль, гэты працэс перапыніла Другая сусветная вайна. Там ужо было не да жывёл. Але пасля яе заканчэння праца па аднаўленні папуляцыі зуброў у Белавежскай пушчы і па-польскі, і па-беларускі бок працягнулася. Пры гэтым менавіта Польша зрабіла важны ўнёсак у захаванне гэтага магутнага звера. Напрыклад, у час вайны адзін з партызанскіх атрадаў сачыў за іх захаванасцю, каб да іх не дабраліся ні немцы, ні браканьеры. Пры гэтым, калі БССР захоўвалася ў межах на кастрычнік 1939, то ўся Белавежская пушча і значная колькасць сусветнай папуляцыі зуброў заставаліся б тут. Але 16 жніўня 1945 Масква падпісала дамову з Польшай пра новую мяжу, паводле якой Белавежская пушча была падзелена, а на польскім баку засталася Белавежа з паляўнічым палацам Аляксандра III і пітомнікам для зуброў. Аднак узамен у Беларусь перадалі 5 зуброў. Такі вось бізнес. Ужо пасля вайны зубр зрабіўся сімвалам пабудаванага пры немцах мінскага аўтамабільнага завода. Прычым на гэта паўплываў прыклад з Яраслаўля. У сталіцы пачыналі збіраць грузавік ЯЗ-200 пад назвай МАЗ-200, які меў насавую фігурку мядзведзя, сімвала Яраслаўля. Прычым на такі выбар яраслаўцаў натхніў амерыканскі бульдог на аўтамабілях фірмы МАК часоў Першай сусветнай вайны. Дык вось, каб не капіяваць проста сімвал з Яраслаўля, у Мінску прыдумалі свой, у выглядзе зубра, які ў выніку і стаў сімвалам МАЗа. Аднак зубром называлі найперш цяжкавік МАЗ-500, які лічыўся незабівальным. І назва гэта звязана з радыятарнай рашоткай, праз якую грузавік сваім выглядам быццам бы нагадваў зубра. Ці падобны, ці не, чарканіце ў каментарах. А вось вам кавалачак фільма «Мировы хлопец», які і паспрыяў папулярызацыі гэтага сімвала. На белых стволах появляется сок. А што ж тады з буслом? Тым больш Беларусь часцяком называюць краінай пад белымі крыламі. Белый аист летит, над белесым полесьем летит. Аўтар гэтага афігеннага брэндінгу Уладзімір Караткевіч. Менавіта з выпуска пра яго пачаўся рэнесанс заглядня сонца. Калі яшчэ не глядзелі, абавязкова паглядзіце гэта відэа. Яно вельмі каранальнае. Там шмат пра Караткевіча і пра Мікіту. Дарэчы, 1 жніўня ў Варшаве пройдзе кубак Мікіты Мелказёрава. Чакаем вас на стадыёне ў якасці заўзятараў. Усе падрабязнасці ў апісанні відэа. Але давайте вернемся да Караткевіча і зямлі пад белымі крыламі. Гэтую кнігу ён узяўся пісаць, каб пазбавіцца ад дэпрэсіі і адначасова расказаць украінскім сябрам пра родную краіну. Зараз вясна. Над усёй нашай краінай, наставіўшы белыя ветразі крылаў, планіруюць буслы. Іх многія і многія тысячы. Хто лічыў? На вільчыках сялянскіх хат, на дрэвах, на калонах старых разбураных палацаў, на слупах капліц сярод маладога зялёнага жыта. Гнёзды паўсюль. І таму мне здаецца, што ў гэтыя, і не толькі ў гэтыя дні, зямлю нашу, Беларусь, можна назваць зямлёю пад белымі крыламі. Кніга выйшла ў Кіеве ў 1972 годзе і толькі ў 1977 у Беларусі. Караткевіч не проста так згадаў бусла, якога ў розных частках Беларусі называюць па-рознаму. Бацян, лялёка, бусько, чарнагуз, клікатун, весялец, аіст. Таму мне цікава, як называлі бусла ў вашым горадзе ці вёсцы. Чарканіце ў каментарах, будзе цікава пачытаць. Калі што, я за бусла. Тым больш, бусел – святая птушка для беларусаў. Легенда пра яго паходжанне была адной з найбольш папулярных сярод нашых продкаў. Беларусы верылі, што бусел сам некалі быў чалавекам, але занадта цікаўным. За гэта яго і пакараў Бог. Дакладней за тое, што калі Бог даручыў яму торбу ці гаршок з гадамі, вужыкамі, рознымі жабамі, каб выкінуць іх у мора, чалавек гэты не ўтрымаўся і развязаў торбу, каб паглядзець на ўсю гэтую жыўнасць.
У выніку тыя павыпаўзалі і распаўзліся па зямлі. А Бог у выніку ператварыў таго цікавага чалавека ў бусла і загадаў яму лавіць усіх гэтых гадаў. Паводле этнографа Александра Сершпутоўскага, колеры бусла – гэта старажытныя колерныя трыяды беларусаў. Белы, чырвоны і чорны. Прычым бусел – гэта адзіная птушка, якую беларусы называлі па імені. Антон, Іван, Сцяпан, Герасім, але найбольш Адам. І паводле беларускіх легенд першы чалавек Адам таксама быў ператвораны ў бусла. І за што бы вы падумалі? За тое, што раскідываў пры жыцці пазногці. Так, пазногці. Паводле вераванняў беларусаў нельга было пазногці астрыгаць і кідаць пасля абы-дзе. Нашы продкі верылі, што тыя пазногці спатрэбяцца нам пасля смерці, каб узбірацца на нейкую шкляную гару на тым свеце. Таму валасы і пазногці збіралі цягам жыцця, складывалі пасля смерці ў падушку і падкладывалі пад галаву нябожчыку. Вось таму, калі занадта шмат пазногцяў раскідваў і валасоў, то пасля смерці ты ператвараешся ў бусла. Ну яшчэ цікава, што бусел даволі распаўсюджанае прозвішча ў Беларусі. А вось зуброў, здаецца, няма. Ці я памыляюся? Напішыце, калі ласка, у каментарах. Беларусы ўсё жыццё клапаціліся пра буслоў. Дапамагалі ім будаваць гнёзды са старых колаў ці якіх іншых рэчаў, а бусел, у сваю чаргу, абараняў жытло ад перуноў. А вось калі пакрыўдзіць бусла, а яшчэ горш разбурыць яго гнездо, то ён мог і падпаліць хату, якой распаленай галавешкай, або пашкодзіць калодзеж, закінуўшы ў яго змяю. Таму, паводле вераванняў нашых продкаў, бусел мог кіраваць як агнём, так і вадой. Вельмі важна лічылася першая сустрэча бусла пасля зімоўкі, да якой нават пяклі адмысловыя прысмакі, якія называлі галёпы у выглядзе бусловай лапкі. А яшчэ вельмі істотным было для беларусаў тое, што ў пары буслы вельмі верныя. І лічылася, што калі гінуў адзін з пары, то другі мог каменем кінуцца аб зямлю і разбіцца, бо быў не ў стане вытрымаць самоту. Людзі верылі, дзе бусел гняздзіцца, то там перуны не б'юць, і град не падае. Ну і вось некалькі гістарычных забабонаў пра буслоў. Цяпер гэта можа гучаць крынжова, але гэта наш падмурак. Напрыклад, каб не балела спіна, трэба было прыперціся да дрэва і казаць: «Бусько беразіна, каб не балела сярэдзіна». Як з'яўляліся дзеці, дарослыя казалі: «Бусел цябе ў капусту прынёс, а мы знайшлі». А яшчэ, калі бусел падчас вяселля сядзе на комін, у маладых хутка народзіцца дзіця. Карацей, буслы нашае ўсё, але ў СССР яны не ўсім былі даспадобы. Гэта тычыцца, напрыклад, Мікіты Хрушчова. За яго ў 1962 годзе супраць беларускіх буслоў разгарнулася цэлая прапагандысцкая кампанія. 11 сакавіка 1962 Хрушчоў абрынуўся з крытыкай на даследаванне птушкі ў нашай краіне. Больш за ўсіх атрымаў арнітолог Александр Крапіўна, які ў 1953 прыехаў з Харкава ў Белавежскую пушу і акурат у 1962 годзе абараніў дысертацыю пра буслоў і чапляў. Хрушчоў заявіў: «Я прызнаюся ў сваёй недасведчанасці. Чорнага бусла не бачыў, не ведаю, ці водзіцца ён у Беларусі. Веру гэтаму навукоўцу. Калі ён піша, мабыць, чорны бусел ёсць. Не ведаю, можа быць, гэтая дысертацыя прынясе карысць нашым праўнукам, але не верую ў гэта. Ва ўсялякім разе, савецкія грошы не варта выдаткоўваць на даследаванні белага, чорнага буслоў». У выніку супраць арнітолага пайшлі гумарыстычныя фелетоны, у якіх шмат хто з жыхароў СССР увогуле даведаўся пра існаванне не толькі белага, але і чорнага бусла, і што ладзяцца іх даследаванні, супраць якіх разгарнулася цэлая кампанія. У выніку Акадэмія навук Беларусі была вымушана адпраўдвацца за гэта. Ну гэта не сюр. Аднак Хрушчову таксама не пашчасціла. Няма чаго супраць беларускіх буслоў выступаць. Праз пару год пасля файту з буслами яго пазбавілі ўлады. Ну што, як вам такі экскурс у гісторыю? Ну мне вельмі складана вызначыцца. З аднаго боку белыя крылы Караткевіча, з другога адраджэнне зуброў, якім пазайздросніць птушка Фенікс. Але хай прабачыць мяне Уладзімір Семёнавіч, свой бал я аддаю зубрам. Працягнем наш батл. Давайте пачнем з простага. Памятаеце 2019 год і другія еўрапейскія гульні ў Мінску. Сімвалам іх была папараць-кветка, а талісманам лісяня. Аднак на цырымоніі закрыцця усім запомнілася велізарная галава зубра, якая нават рухалася. Як жа эфектна гэта ўсё выглядала.
А чэмпіянат свету па хакею ў Мінску і зубра волата. Памятаеце? Таксама было эпічна. Ну і хакейнае дынама, якое рэгулярна збірае аншлагі на Мінск-арэне, гэта зубры. Бусла таксама выкарыстоўвалі як талісмана, але тут турніры былі слабейшыя. Жаночы чэмпіянат па баскетболе ў 17 і чэмпіянат свету па хакеі ў 18. Але пры гэтым алімпійская зборная Беларусі, якая выступае, ці хутчэй пакуль не выступае за санкцыі, пад брэндам Team Buy. На яго лагатыпе бусел, але, здаецца, тут перавага на баку зубра. 3-1. А далей трошки складаней. У вас была ў дзяцінстве раскладушка. Не тая, дзе спаць, а ровар. Ён называўся Аіст. Падабайка, калі ў дзяцінстве таксама ганяў на Аісце. Гэтая марка стала адной з найбольш папулярных у СССР. З таго часу было выраблена больш за 55 мільёнаў такіх ровараў. Тут і раскладушкі, і больш стандартны варыянт. Калі што, у мяне быў дарослік, і я ганяў пад рамай. Аднак першапачатковая прадукцыя мінскага мотавела насіла назву Б-16 Мінск. Прычым гэта была калька нямецкіх ровараў, сабраных на падставе нямецкай дакументацыі і на абсталяванне нямецкага завода ДКВ з горада Чапаў, які быў перададзены ў якасці рэпарацыі ў Беларусь. А вось аістамі ровары сталі называцца ў другой палове 1980-х. Дакладна ім стаў ровар мадэлі 11331. 1986 года і ровар са складной рамай 113-321 з 1987. Яго актыўна экспартавалі за мяжу. Толькі пры гэтым кірылічную назву Айс замянілі на лацінскую. Калі казаць пра зуброў, то самая вядомая марка, напэўна, гэта акумулятары Зубр. Пры ўсёй павазе тут буслы скарачваюць адрыў ад зуброў. Лік становіцца 2-3. Ух, вы 100% бачылі гэтую вялізную скульптуру зубра на трасе М1. Сапраўды магутна. Тым больш, што яму зрабілі падсветку і навучылі дыхаць. Шкада, што пакуль магу назіраць за гэтым толькі праз інтэрнэт. Калі ж я думаю пра буслоў, то мне адразу уяўляецца фантан на плошчы Незалежнасці ў Мінску, які адчынілі ў 2006. А ў 2009 тут скульптары Алёна Хараберуш і Леонард Пакульніцкі стварылі непаўторную кампазіцыю. А яшчэ ж ёсць фантан з бусламі каля МТЗ, тройка буслоў каля вадасховішча Дразды і бусел на Малінаўцы, ля якога ў 2020 збіраліся пратэсты. Увогуле хапае помнікаў буслам па ўсёй Беларусі. Тут па колькасці буслы перамагаюць, але я свой бал зноў аддам зубру. Усё ж вельмі маштабна. Атрымліваецца лік 4-2. Цікава, што гэтая інсталяцыя на трасе М1 з'явілася толькі ў 2003 годзе у сувязі з дажынкамі, якія тады прымаў Кобрын. Кіраўніцтва вобласці хацела стварыць грандыёзны сімвал рэгіёну. Часу было вобмаль. Ад задумы да ўстаноўкі прыйшлося ўсяго каля 40 дзён. Вырабам гіганта займаўся пінскі суднабудаўнічы суднарамонтны завод. Зрабілі за 11 дзён. Працавалі ў 3 змены. Зубр металічны, а ўнутры пусты. Вышыня 20 метраў, як 6-7 павярховы дом. Даўжыня 20 метраў, а агульная вага каля 70 тонн. Так, што там яшчэ? Настойка, зуброўка і гарэлка 2 буслы. Тут я, так сабе эксперт, пакіну гэтае пытанне прафесіяналам. Можам ацаніць этыкеткі. Вось так было раней, 1-2. Вось так цяпер, 1-2. Але і тут, бляха, складана вызначыцца. Трошкі больш спадабаліся буслы, якія скарачаюць адрыў да 4-3. Але хопіць пра алкашку. Давайце пра цукерачкі. І тут зноў, на мой погляд, перавага ў зубра. Белавежскі зубр у 1968 годзе сталі першымі цукеркамі камунаркі, адзначаныя знакам якасці СССР. А цяпер ёсць белавежская пуша з зубром на абгорцы. 5-3. Іншыя тавары. Сімвалам Беларусі ў час СССР сталі статуэткі ў форме зубра, якія маглі вырабляцца ў тым ліку з крышталя. Шмат мяккіх цацак і зуброў і буслоў. Ну і каб вы не падумалі, што я цягну зуброў, гэта раблю не толькі я. У Брэсце ў снежні 2025 у Беларусі адкрылі музей зубра. Яго вобраз выкарыстоўваўся і ў палітыцы. У студзені 2001 быў створаны такі моладзевы рух «Зубр», які распусціўся ў 2006. Калі што, у свой час там движкаваў нават Макс Корж. Але калі браць да ўвагі эстэтыку у апошнія часы, то тут буслы наводзяць прыгажосць. Напрыклад, Уладзімір Цэслер у 2014 прапанаваў рэбрэндынг для Белавія.
Калі б у Беларусі зрабілі гэта цяпер, то я б сам тапіў за зняцце санкцый з авіякампаній. Гэта вельмі прыгожа. Крыху пазней за Цэслера па буслах прайшліся ў беларускам футболе, які цяпер на задворках. У 2016-м экс-галоўны рэдактар прызбола Уладзімір Берашкоў зрабіў маштабны рэбрэндынг нацыянальнай каманды. Брэнд «Белыя крылы» сапраўды файна спрацаваў. Ох, дагэтуль згадваю, як кайфова было на Барысаўрэне, калі ўвесь стадыён быў у белых футболках. А наша зборная пад кіраўніцтвам Александра Хацкевіча сенсацыйна згуляла ў нічыю з французамі. Ну што, за ностальгію аддам бал буслам. Але ў маім рэйтынгу ўсё адно перамагаюць зубры з лікам 5-4. Калі не згодныя, то го ў каментары. Давайте спрачацца. Тым больш, што ў нас тут можна. А пакуль вы пішце каментары, я нагадаю, што «Загляне сонца» ўсё яшчэ цалкам народны праект, які працуе за вашы грошакі. Дзякуй вам вялікі. Калі ў вас ёсць магчымасць падтрымаць нас, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні гэтага відэа. Ну і пра каменты, падабайкі таксама не забывайцеся. Усё гэта вельмі нам дапаможа. Даражэнькі, дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайте беларусець разам.